Пахвалёны Езус Хрыстус. Сёння ў дзень набажэнства у гонар нашага нябеснага пробашча айца Фабіяна будзем маліцца і прасіць у тых інтэнцыях, якія мы давяраем, пра якія перажываем у сваім нашым сэрцы, у душы. Будзем прасіць яго заступніцтва, яго нябеснай малітвы, яго падтрымкі. Будзем спадзявацца на тое, што і мы будзем у нечым падобныя да яго, падобныя ў нашым жыцці штодзённым, падобнымі ў нашым служэнні. Імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Прашу заступніцтва айца Фабіяна над Генадзем падчас яго цяжкай хваробы і ўсіх патрэбных ласкаў для яго сястры Марыі, якая ім апекуецца. Дзякую, святы Фабіяне, за тваю малітву і заступніцтва перад Панам Богам. Прашу аб дары духоўнага здароўя і Божай ласкі, аб дары неба для Валянціны. Прашу аб дарах Духа Святога, аб заступніцтве айца Фабіяна, аб ласцы выздараўлення для Ільі. Прашу аб дары навяртання, здароўя духоўнага і цялеснага для сям'і Часлава, Віталія і Паўла Садоўскіх. Слуга Божы Фабіян, заступнік хворых, прашу цябе аб дары аздараўлення для Івана і цярплівасці для ўсіх, хто ім апекуецца. Ойча Фабіяне, прыхільнік збаўлення людзей, прашу аб дары навяртання для маёй сям'і. Праз заступніцтва айца Фабіяна прашу пра ўспамін за памерлую Лысую Марыю. Прашу пра заступніцтва слугі Божага Фабіяна за здароўе дзяцей, унукаў і праўнукаў. Праз заступніцтва айца Фабіяна прашу аб хутчэйшым вызваленні для Тацьяны. Прашу айца Фабіяна аб ласке, каб маёй дачкі Крысціне поступило предложение о вступлении в брак. Прашу счастливого замужества и доброго деторождения. Благодарю. Дзякую за ўсе атрыманыя ласкі, ойча Фабіяне. Прашу благаслаўлення і здароўі усіх патрэбных ласках для Ганны і яе сям'і, для Канстанціна і яго сям'і, аб супакоі і ў свеце. Дзякуем, ойча Фабіяне, што ты тут з намі, прысутнічаеш праз усе гэтыя стагоддзі. Давяраем табе і спадзяемся на тое, што твая нябесная малітва будзе той падтрымкай, якая нам будзе так заўсёды неабходная. Памолімся на святым ружанцы з разважаннямі Яна Паўла II. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхланні, на трэці дзень уваскрос з памерлых і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца, адтуль прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу. Таямніца першая: Уваскрасенне Хрыста. Уваскрасенне Хрыста прынесла ўсім новую надзею. З гэтага часу для хрысціяніна мець надзею ўжо не значыць чакаць таго, што яшчэ толькі павінна здарыцца. Это значыць мець упэўненасць, што гэта ўжо адбылося, бо Пан уваскрос і валадарыць. Ён жывы. Мы таксама пакліканыя да таго, каб сустрэць яго асабіста і стаць яго абвяшчальнікамі і сведкамі паводле прыкладу жанчынаў і вучняў. Уваскрос ужо Хрыстус, Бог мой і надзея. Спяваем мы ў велікодным спеве, просячы Пана аб адвазе вернасці і вытрымкі ў добрым. Асаблівым жа чынам мы просім яго аб спакоі, дары, які здабыў для нас праз сваю смерць і ўваскрасенне. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу. Таямніца хвалебная другая. Унебаўшэсце Хрыста. У Хрысце, які ўзышоў на неба, узвысілася чалавечая натура, пастаўленая праваруч Бога. Вучні ж атрымалі наказ евангелізацыі свету. Больш за тое, Хрыстус, узыходзячы на неба, не аддаліўся ад зямлі. Ён укрыўся ў кожным чалавеку, асабліва ў самым няшчасным, убогім, хворым, спіхнутым на перыферыю грамадства, пераследаваным. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу. Трэцяя хвалебная таямніца — спасланне Духа Святога. Усе яны аднадушна трывалі ў малітве разам з жанчынамі і Марыяй, маці Езуса, і з братамі ягонымі. Гэта сцэна сёння паўстае перад вачыма як цалкам актуальная рэчаіснасць. Усе мы разам, пастыры і вернікі, павінны засяроджваць свой позірк на Найсвяцейшай Панне, паслухмянай натхняльніцы першай хрысціянскай супольнасці, прызначэнне якой несці святло Евангелля па ўсёй зямлі да сканчэння свету. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Чацвёртая таямніца — Унебаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі. Унебаўзяцце Марыі раскрывае вялікую каштоўнасць і годнасць чалавечага жыцця. Перад абліччам прафанацыі і зневагі, якія часта спазнае у сучасным свеце асабліва жаночае цела, таямніца Унебаўзяцця гаворыць нам пра звышнатуральнае прысвячэнне і годнасць кожнага чалавечага цела, створанага Богам, каб яно станавілася прыладаю дасягнення святасці і атрымала удзел у яго хвале. Углядаючыся ў Марыю, хрысціянін вучыцца адкрываць каштоўнасць уласнага цела і захоўваць яго як Божую святыню, якое чакае у неба у воскресенье. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, и благословленный плод улоне Твоего, Иисус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Які ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца хвалебная пятая — укаранаванне Найсвяцейшай Панны Марыі. Хрысціяне з даверам глядзяць на Марыю, каралеву нашу, і гэта не толькі не змяншае, але хутчэй павялічвае іх сыноўні давер да той, якая з'яўляецца іх маці. Такім чынам, хвалебны стан Марыі не аддаляе яе ад нас, а дазваляе ёй быць бліжэй да людзей і атуляць іх апекай. Марыя ведае пра ўсё, што адбываецца ў нашым жыцці, і падтрымлівае нас мацярынскай любоўю у жыццёвых выпрабаваннях. Далучаная да нябеснай хвалы, Марыя цалкам аддаецца справе збаўлення, каб кожнага чалавека адарыць шчасцем, саўдзельніцаю якога стала і яна сама. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, Які мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу! Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица. У наших потребах не погоржай моленьем нашим, и от усялякай злой пригоды выбавляй нас заўсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пане наша, опякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Молімся. Пане Езу Хрысце, Збаўца наш, напярэдадні сваёй смерці Ты маліўся да ўсемагутнага Айца, каб усе, хто верыць у Цябе, былі адно. Май ласку праславіць цудамі пабожнага слугу Твайго Фабіяна, які ўсё сваё жыццё ў працы і цярпенні прысвяціў таму, каб споўнілася жаданне Тваё, каб настала адна аўчарня і адзін пастыр. Просім Цябе, Пане, праз заступніцтва Найсвяцейшай Маці Тваёй, Каралевы Ружанца, верным шанавальнікам якой быў айцец Фабіян, далучы яго да ліку благаслаўлёных. Амен. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Літанія да слугі Божага Фабіяна, славутага цудамі ў Стопцах. Кіры лейсан. Хрысце, пачуй нас. Ойча з неба Божа. Сыне, Адкупіцель свету Божа. Духу Святы Божа. Святая Троіца, адзіны Божа. Святая Марыя. Святыя апосталы і евангелісты. Святыя мучанікі і мучаніцы. Святыя вызнаўцы і настаўнікі. Святыя законнікі і пустыннікі. Святыя святары і левіты. Слуга Божы Фабіяне. Прыхільнік хвалы Божай. Аздоба ордэна прапаведнікаў. Сыне святла. Люстра пакоры. Прыклад чыстасці. Велічны думкамі пра Бога. Апостал святой веры. Прыхільнік збаўлення людзей. Руплівы прапаведнік. Пабожны святар. Палаючы светач Божай любові. Славуты цудамі. Суцяшальнік засмучаных. Заступнік вандроўных. Прытавальнік няшчасных. Успамога сіротаў. Вызваленне прыгнечаных. Заступнік хворых. Абаронца ад нязгодаў. Надзейны праваднік. Утаймавальнік непрыяцеля. Анёле спакою. Надзея тых, хто ў роспачы. Найміласэрнейшы наш апякуне. Пра заслугі айца Фабіяна Цябе просім. Будзь да нас літасцівы. Слухай нас, Пане. Ад усяго злога. Ад усялякага грэху. Ад Твайго гневу. Ад пажару, голаду, вайны, заразы. Ад маланкі, раптоўнай непагадзі. Ад раптоўнай смерці. Ад усялякіх злых прыгодаў. Слугу Твайго Фабіяна да ліку благаслаўлёных далучыць май ласку, Цябе просім, выслухай нас, Пане. Праз заступніцтва айца Фабіяна Касцёл у нашай айчыне ўзмацніць май ласку, Цябе просім, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Антыфона. Справядлівы заквітнее, як пальма вырасце, быццам кедр на Лібане. Маліся за нас, слуга Божы Фабіяне. Молімся. Божа, Ойча ўсемагутны, Ты праз заслугі айца Фабіяна сваёю неспасцігальнаю моцаю ратуеш усіх, хто звяртаецца да Цябе ад усялякіх пакутаў. Просім Цябе, учыні, каб мы, нягодныя слугі Твае, былі вызвалены ад грахоў, захаваны ад няшчасцяў гэтага свету і подступаў сатаны. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. У імя Айца і Сына і Духа Святога.